Сёлета ў Гомелі пачнецца будаўніцтва лыжа-ролернай трасы і крытага футбольнага манежа. Сёння на пасяджэнні гарвыканкама абмеркавалі развіццё фізкультуры, спорту і турызму ў абласным цэнтры і агучылі планы на бягучы год. Так, у 2019-м акцэнт будзе зроблены на павелічэнне экспарту турыстычных паслуг, умацаванне матэрыяльнай базы спартыўных устаноў, а таксама яшчэ больш актыўнае прыцягненне гамельчан ў масавы аздараўленчы рух. Уздоўж вяслярнага канала по вуліцы Лугавой плануецца распачаць будаўніцтва лыжа-ролернай трасы. На работы з абласнога бюджэта выдаткавана 1,5 мільёна рублёў. Акрамя таго, на тэрыторыі стадыёна «Прамень» узвядуць крыты футбольны манеж, адрамантуюць бегавыя дарожкі і падтрыбунныя памяшканні.